Гледзячы па ўсім, у нашым рэгіёне чакаюцца вялікія перамены, якія звязаны з актыўнай дзейнасцю новай адміністрацыі Злучаных Штатаў Амерыкі на чале з Дональдам Трампам. Шмат увагі адносна было нададзена тэме Беларусі на Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы. Владзімір Зеленскі падняў гэтае пытанне, прычым апошнія 3 тыдні Зеленскі ўжо 3-й раз звяртаецца да тэмы Беларусі, да тэмы пагрозы з тэрыторыі Беларусі, якую збіраецца ажыццявіць Расія. Паводле Зеленскага ён мае дакладныя разведданыя, што Расія падчас сумесных беларуска-расійскіх вучэнняў збіраецца увесці на тэрыторыю Беларусі вялікую колькасць расійскага войска. We have clear intel that this summer Russia plans to send troops to Belarus under the pretext of training exercises. But that's exactly how they staged forces before their full-scale invasion to Ukraine 3 years ago. Зеленскі кажа пра 15 дывізій, 100-150 тысяч вайскоўцаў, і адсюль Расія нібыта будзе пагражаць не толькі ўкраіне, але і заходнім краінам, Еўропе. Пры гэтым Зеленскі кажа, што Расія можа пачаць нейкія правакацыі пад чужым сцягам. А які тут сцяг можа быць, калі гэта на тэрыторыі Беларусі? Мусіць беларускі? То бок беларускія вайскоўцы будуць задзейнічаны, па версіі Зеленскага ва ўсякім разе. Ёсць вялікія сумненні наконт тых лічбаў, якія прыводзіць Владзімір Зеленскі, таму што сапраўды 15 дывізій, 150 тысяч гэта занадта вялікая колькасць. Тым больш, што цяпер падчас нейкіх размоваў пра перамовы можна ў гэтым сумнявацца. Але Зеленскі, магчыма, штучна напружвае сітуацыю, каб прыцягнуць увагу заходніх краін. І Зеленскі кажа, што я абмяркую беларускую тэму з прэзідэнтам ЗША Дональдам Трампам. Яшчэ цікавы момант. Зеленскі лічыць, што устойлівая сістэма бяспекі павінна праходзіць па мяжы усходняй мяжы Украіны, усходняй мяжы Беларусі і усходніх межаў краін Балты. То бок, паводле Зеленскага, Беларусь павінна інтэгравацца ў еўрапейскую супольнасць. Дарэчы, гэтую ідэю падхапіла і Святлана Ціхановская, якая таксама выступала на Мюнхенскай канферэнцыі. Яна таксама звярнула ўвагу, што Беларусь можа аказацца вельмі важным элементам новай сістэмы бяспекі ў рэгіёне. І без Беларусі чакаць некага трывалага, надзейнага міру ў рэгіёне не выпадае. Прычым Ціхановская кажа, што гэта можа забяспечыць толькі дэмакратычная Беларусь. То бок, не ў сённяшнім выглядзе, не пры рэжыме Лукашэнкі, а дэмакратычная Беларусь. І яшчэ цікавы момант. Шмат экспертаў, ацэньваючы ролю ЗША у замежнай палітыцы і ролю Беларусі ў замежнай палітыцы ЗША, казалі, што да Беларусі справа дойдзе, можа, праз год, можа, яшчэ далей, таму што Беларусь не з'яўляецца прыярытэтам у замежнай палітыцы ЗША. А тут высвятляецца, што гэта не зусім так. 26 студзеня дзяржсакратар ЗША Марк Рубіо паведаміў, што паводле намаганняў ЗША была вызвалена амерыканская грамадзянка з беларускай вязніцы. Потым мінулым тыднем з беларускай вязніцы былі вызвалены яшчэ 3 чалавекі, у тым ліку журналіст Радыё Свабода Андрэй Кузнечык. Курыруе гэты працэс сам Марк Рубіо. То бок, увага да Беларусі ёсць, і дзяржсакратар ЗША заявіў, што ЗША патрабуе вызвалення ўсіх палітзняволеных у Беларусі. Яшчэ больш цікава, што газета «Нью-Йорк Таймс» надрукавала матэрыял, паводле якога ідуць перамовы паміж адміністрацыяй ЗША і беларускім кіраўніцтвам. І сэнс гэтых перамоваў, такая свайго рода здзелка.
Злучаныя Штаты гатовыя, скажем так, рабіць некія крокі насустрач адносна змякчэння санкцый, адносна банкаўскай сферы, адносна калію беларускага. У абмен Лукашенко нібыта павінен вызваліць палітзняволеных. Калі не ўсе, то не ўсіх, то значную частку. Наколькі гэтая здзелка магчымая і наколькі гэтая інфармацыя Нью-Йорк Таймс адпавядае рэальнасці, пакуль цяжка казаць, але тут важна адзначыць, што некія працэсы адбываюцца, што працэс пайшоў і сітуацыя зрушваецца з некай мёртвай кропкі, на якой Беларусь спынілася пасля 2020 году.